Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Нарэшце да нас далучыўся, дарэчы, даўно уже не было. Гэта не дапрацовачка ваша. Трэба часцей прыходзіць да нас у эфір. Гэта я звяртаюся да даўняга нашага знаёмага палітолага, рэдактара беларускага штогодніка Вадзіма Мажэйку. Прывітанне, Вадзім. Вадим, Вітанне, Зміцер, стараюся долучацца, як запрашаеш. Зразумела. Вадим, давай пачнем с адразу возьмем, как кажуць, быка за рогі і да платформы 2025, якую менавіта ты прэзентаваў на канферэнцыі Новая Беларусь. Давай ад самага пачатку. То есть можна сказаць, что ты прэзентаваў яе таму што з'яўляешся яе, ну, умоўна кажучы, хросным бацькам, ці вот як? І ну і тады давай по платформе асноўныя тэзы, на якія б ты хацеў звярнуць увагу сам. Так, дзякуй, Зміцер. Сапраўды, это быў такі, можем пачаць складаныя тэмы з такое лёгкае жарціка, бо вядалося на канферэнцыі чамусьці забыўся удакладніць, хто я такі, і просто сказаў, што зараз платформу прадставіць Вадзім Мажэйка. Ось, это, конечно, было цікава мне уже цяпер пераспрошваць, хто ж тут я, таму, як я ўсіх акурат і накіроўваў у эфір Еўрарадыё, дзе мы кропкі над і гачыкі над у усе расставім. Так, я з'яўляюся рэдактарам платформы, тым, хто тэхнічна працаваў з тэкстам. Оўнеры, уласнікі гэтай платформы, гэта тыя 17 грамадскіх і палітычных суб'ектаў, якія падпісвалі, там мяне сярод іх няма, падпісвалі арганізацыі, не фізічныя асобы, таму у гэтым сэнсе я толькі рэдактар, і, адпаведна, платформа адлюстроўвае іхныя думкі, іхны кансэнсус, а я акурат гэтым толькі дапамагаў са сваёй рэдактурай. Што такое ўвогуле платформа, дзеля чаго яна патрэбная і як з ёй ўвогуле плануюць працаваць? В прынцыпе, платформа — гэта тая рамка, такі фреймворк, у якім будуць працаваць беларускія дэмакратычныя сілы, якія яе падпісалі, і, адпаведна, на працягу наступнага палітычнага года, бо бачым, што вось пачынаючы з 2020 года у нас цяпер, як бывае, ведаеш, навучальны год з 1 верасня, а адпаведна, палітычны год з 9 жніўня. Адпаведна, тое самае і тут, то бок у наступным палітычным годзе тыя, хто удзельнікі платформы, тыя, хто яе падпісалі, будуць працаваць вось у такім фармаце. І, вядома, платформа — гэта толькі інструмент для дзеянняў. Бок сама по сабе платформа зараз існуе так, як дакумент, але разам з тым дакумент — гэта просто форма, якой ён выкладзены. В першую чаргу гэта такая пляцоўка для дэмакратычных сілаў, і гэтая пляцоўка для дзеянняў таксама у дакуменце яна адразу пазначае прыярытэты, якія сабе мэты, задачы, што дэмакратычныя сілы самі паставілі, чым яны, на што яны плануюць працаваць у наступным годзе. І, адпаведна, гэта, я б сказаў, ну, такі патрэбны базіс для далейшай працы. Вядома, платформу мы далей, можа, пагутарым падрабязней там пра мэты, задачы, ўсё такое. Але, мне здаецца, самае асноўнае, што трэба ведаць, што гэтыя зараз мэты, задачы дэмакратычнымі сіламі вызначаныя, па ім знойдзен кансэнсус. Заўжды палітычны кансэнсус — гэта доўгі складаны працэс, якіму я толькі ў меру сваіх сіл дапамагаў гэты кансэнсус сфармуляваць тэкстам. І цяпер на ўсім гэтым можна працаваць, дзейнічаць, і, канешне, тое, якімі дзеяннямі і як канкрэтна все будзе напоўнена, гэта ўжо будуць вызначаць і рабіць дэмакратычныя сілы. І, пэўна, апошняе, што ў гэтай часткі скажу, што ў платформе дэмакратычныя сілы самі паабяцалі сабе і усім нам, што будуць рэгулярна справаздачыцца за тыя сумесныя дзеянні, якія ёсць у межах платформы, і самі будуць пра іх распавядаць. На мой погляд, гэта вельмі важна, каб так грамадскія дзеячы, палітыкі так былі падсправаздачныя грамадству, у інтарэсах якога дзейнічаюць. Я по фармулёўках вось толькі ад самага пачатку, на што ўжо, я думаю, ты бачыў, звярнулі шэраг аналітыкаў увагу, калі ідзе вот мы падтрымліваем дзейнасць інстытутаў дэмакратычных сілаў Беларусі. І першая ідзе Святлана Ціхановская. Гэта ўжо Святлана Ціхановская, гэта ўжо інстытут дэмакратычных сілаў. Так, гадзіна, это звярнулі увагу, сапраўды.
згодны, што можа там лінгвістычна можа было б неяк так трохі іначай это абярнуць, але сэнс у тым, што сапраўды ў гэтым дакуменце не сталі заастраць некую канкрэтную фармулёўку, бо так Святлана Ціханаўская з'яўляецца так нацыянальным лідарам, то як яна сабе пазіцыянуе, гэта праўда. Таксама выкарыстоўваецца тэрмін прэзідэнт-элект, то бок прэзідэнт, які як бы абраны, але не уступіў у свае паўнамоцтвы, уласна не пачаў быць прэзідэнтам. То бок, напрыклад, гэта выкарыстоўваць там у амерыканскіх выбарах паміж тым момантам, калі вядомы вынік і тым, як пройдзе інаўгурацыя. Просто што ў Беларусі это расцягнулася на падаўжэй. Вось. І таму просто была такая кароткая фармулёўка без удакладнення, хто менавіта, бо і пра нацыянальную лідарку, і пра прэзідэнт-элект, гэта ўсё так, з аднаго боку, праўда, што менавіта гэты тэрміны выкарыстоўваюцца, з іншага боку, таксама можна пачаць і такую дыскусію адносна таго, які тэрмін быў бы найбольш карэктны. Там мне, як палітычнаму аналітыку, это было б цікава. Мне, дарэчы, нават ёсць, калісьці ўжо памятаю, колькі год таму пісаў цэлы артыкул на сайце «Наша меркаванне» акурат пра тое, якія выкарыстоўваюцца там фармулёўкі адносна Святланы Ціханаўскай, якія з іх карэктныя, некарэктныя, што лепей, што горай. Вось. Але гэта, мне здаецца, дыскусія, якая так цікавая ўсё ж такі ўнутры палітычна-аналітычных колаў. Здаецца, тут па сутнасці галоўная самадумка, што так, ёсць сёння тыя, хто дзейнічае ў дэмакратычных сілах, і так там пералічана ў гэтым пункце, звярну увагу, гэты пункт дасяжны, як і ўвесь тэкст платформы, ён выкладзены у анонсе канферэнцыі «Новая Беларусь» на сайце Ціханаўскай, ён апублікаваны. Там ёсць поўная фармулёўка, і там пералічаны не толькі Святлана Ціханаўская, аб'яднаны пераходны кабінет і Коордынацыйная рада, але там пералічаныя агулам так палітычныя партыі, грамадзянскія структуры, то бок падтрымліваюцца усе тыя, хто дзейнічае ў дэмакратычных сілах. Это такі вельмі шырокі спіс, і просто Святлана Ціханаўская тут адна з іх. Я ўсё ж таки да вот гэтай фармулёўкі я безумоўна разумею, что там палітолагі там ці там скажем лінгвісты там ці яшчэ хто могуць спрачацца тэарэтычна там наконт таго, наколькі адпавядае, не адпавядае там нейкім там, я не ведаю, патрабаваннем паліталагічным ці там яшчэ нейкім лінгвістычным тэрмін нацыянальная лідарка ці нацыянальны лідар. Але калі браць з пункту гледжання практычнага палітычнага, шмат ад каго я ўжо пачуў і прачытаў у сацыяльных сетках, я думаю, што і ты таксама, што маўляў, а хто яе прызначаў быць нацыянальным лідаркай там. І вось з гэтага пункту вот прэтэнзіі да гэтага тэрміну, вот адтуль, вот так бы мовіць, з глыбін беларускага грамадства яно ўлічваецца. Вот пытанне як да палітолага, ніяк да чалавека у пэўным сэнсе ангажаванага да дэмструктур, а вот просто як палітолог. Так, я б сказаў, ну, глядзе, тут сапраўды пытанне дакладна, разумеем, выходзіць далёка за межы платформы 2025, это пытанне такое агульнае. Я б сказаў, што, безумоўна, ведаеш, ёсць мой любімы відос, які я звычайна да яго звяртаюся, калі нехта кажа там пра дрымучасць беларускага народа. Это відэа за прахадной, здаецца, мазаць трактарнага завода, калі там стаяць ты ўсе працаўнікі ў касках, іх там адзін аднаго пытаюць, хто галасаваў за Лукашэнку, падыміце рукі, а хто галасаваў за Святлану Ціханаўскую. Ну і як бы зразумела, якая там прапорцыя, недзе там 3/97 па класіке. Так вось у гэтым сэнсе так, безумоўна, Святлана, ейная легітымнасць, ці ёсць яна ідэальная? Канешне, не. Ці ёсць яна лепшая за ўсіх астатніх? Безумоўна, так. Прынамсі, некая іншая у нас лепшай не існуе. І ў гэтым сэнсе тут можна пачаць, кажу, паліталагічную дыскусію. Напрыклад, адносна там прэзідэнт-элект, таго, што у нас так няма нейкіх вынікаў выбараў 2020 года, які былі б дакладна падлічаны кожны бюлетэнь, і мы б маглі сказаць, хто дакладна з'яўляецца іхным пераможцам. В этом сэнсе паліталагічна, мне здаецца, найбольш карэктная азнака ў тым, што так, канешне, у нас няма фінальных вынікаў выбараў 2020 года, безумоўна. Разам з тым пытанне, хто быў там найбольш папулярным кандыдатам, ну і хто перамог ці перамог бы, быццам таксама не стаіць. Вось. Таму разам з тым, да, тут гэтае пытанне шмат узнікае чыста тэхнічнае было ў фармаце падпісання платформы, бо, ну, напрыклад, калі мы кажам у такім фармальным юрыдычным свеце, то каб нехта падпісваў дакументы ад імя арганізацыі, ну, трэба ж яго браць некую паперу на бланку арганізацыі з пячаткай арганізацыі, што так мы чалавека дэлегуем.
і пры этом зразумела, што, напрыклад, там вось сярод удзельнікаў платформы, напрыклад, партыя АГП, відавочна, што партыя фармальна ліквідаваная, няма ніякай такой пячаткі, якую яны маглі паставіць. І гэта шмат каго тычыцца, і ў гэтым сэнсе, канешне, да, нейкіх вось такіх фармальных папераў ні ў кога у беларускай палітыцы няма. Таму так, усе сходзім з тых тэрмінаў, якія існуюць, і мне здаецца, гэты статус так нацыянальнай лідарка, ён адпавядае таму, як Святлана сабе пазіцыянуе. Ён сказаў, прынамсі, я не бачу нікога, хто іншы б таксама прэтэндаваў вось на такі статус, калі ўж так чыста паліталагічна казаць. І таксама, да, тое, што тычыцца формулы прэзідэнт-элект, таму ў пэўнай ступені ўсе яны магчымыя для пазіцыянавання. Ось, а пошук некага лепшага і суперфармальнага варыянта, я б сказаў, канешне, у ідэальным свеце, і гэта, дарэчы, тое, што ўжо не ў платформе 2025, а ў іншых дакументах канферэнцыі адзначана, што, канешне, тое, што патрабуе свабодных выбараў у Беларусі, у якіх усе могуць удзельнічаць. Платформа дэта, дарэчы, таксама утрымлівае такое патрабаванне, у якіх змогуць паўдзельнічаць усе людзі без якіх абмежаванняў, калі будуць вызваленыя палітвязні, калі будзе вольны доступ да СМІ, калі выбары пройдуць па стандартах АБСЕ з міжнароднымі назіральнікамі, так, тады усе гэтыя фармальнасці будуць вырашаны, і так у ўсіх будуць канкрэтныя статусы. Але зараз, я б сказаў так, нармальна, што палітыка аперуе тымі статусамі, якія ёсць, і таксама, да, вось там партыі, хоць яны фармальна ліквідаваныя, але аперуюць тым, што так яны партыі, бо лічаць сабе існуючымі, не гледзячы на рашэнне там лукашэнкаўскага суда, ну, ці ў выпадку Святланы Ціханаўскай, да, рашэнне лукашэнкаўскага цэнтра выбаркама. Так, ну, сапраўды, тэма можа быць для вялікай дыскусіі. Мы сёння не толькі для гэтага сустрэліся з табой. Я ўжо просто, калі закранулі тэму вось гэтай нацыянальнай лідаркі, троху ў бок, ну, просто каб потым не вяртацца да гэтага. Само вось не ў гэтым дакуменце, не на платформе, а ў пратаколе сфармуляванае, што нацыянальная лідарка Ціханаўская застаецца, не абмяжоўваецца там нейкім 25-м годам, а застаецца да моманту альбо правядзення сумленных выбараў, альбо калі яна сама не захоча сысці. Табе не падаецца, ну, дакладней, не так. Характарызуй мне, калі ласка, з пункту гледжання палітолага, як табе такое, можна сказаць, пажыццёвае нацыянальнае лідарства? Ну, я б сказаў так, там таксама так сфармулявана, можна было трохі карэктней сказаць, бо тут здаецца, альбо выбары, альбо калі захоча, быццам калі захоча пасля выбараў. Ну, я так разумею, тут закранаўся пэўны другі сэнс, што, безумоўна, агулам, конечно, до таго, як пройдуць у Беларусі выбары, і, канешне, як толькі ў Беларусі пройдуць дэмакратычныя выбары, я б сказаў, ніякія іншыя прэтэнзіі нейкіх палітыкаў на лідарства, нейкія там іншыя структуры, это ўсё проста будзе анулявана дэмакратычнымі выбарамі ў Беларусі, як бы ўсё, гэта будзе самае апошняе, што можна сказаць. Тут сумневаў-то няма. Я так разумею, там закладалася пэўна думка, калі Святлана Ціханаўская раней сама захоча там скласці сабе паўнамоцтвы, што пэўна яе акурат такі, што яна не пажыццёвая, што яна мае такую магчымасць прынамсі. Але у чым я згодны, што безумоўна існуе вось гэтая праблема таго, што раней у Беларусі быў хоць нейкі вось такі палітычны электаральны цыкл, які, безумоўна, мякка кажучы, і да 20-го года, і да 25-го, ён таксама і раней не быў дэмакратычным, але былі нейкія лідары, мы бачылі, як змянялася сітуацыя, што, напрыклад, там, хто ёсць у 2006-м, вось у 2010-м, вось у 2015-м, так, былі хоць нейкія такія вось апдейты. Зараз мы бачым, што такі палітычны цыкл у Беларусі фактычна знішчаны. Мне здаецца, мы яскрава это пабачылі вось на выбарах у лютым 24-го, калі быў адзін дэмакратычны палітык, які рызыкнуў у прямым сэнсе сабою паспрабаваць, ці можа этот цыкл працаваць. Я кажу пра Змітра Кучука, лідара ліквідаванай партыі «Зелёныя», які паспрабаваў так пайсці на выбары, рэгістравацца кандыдатам, збіраць подпісы. Уже не памятаю, дарэчы, ішоў у палату прадстаўнікоў ці мясцовыя саветы, бо выбары ж былі адначасова. Але, на жаль, мы добра памятаем, чым скончылася гэта ягоная спроба, тым, што Змітру Кучуку не проста не далі там збіраць подпісы за сабе, а ён кінуты за краты і сядзіць дагэтуль. І гэта, мне здаецца, яскравейшая ілюстрацыя, што нават тыя палітыкі, якія фізычна засталіся ў Беларусі, нават ім ніхто не дасць не ўдзельнічаць ні ў якіх выбарах. І мы ўжо пабачылі ў лютым, як гэта працуе, калі была канкурэнцыя паміж рознымі сартамі ябацік. Выбірае, які больш табе ябацькавы, і ўсё. І, конечно, такой
это, безумоўна, ненармальная сітуацыя, так не мусіць быць, гэта не добра. І, канешне, абсолютно правильна і нармальна, калі палітыкі маюць працэдуры рэгулярнага іх перавыбрання, пацверджання, ці яны адпавядаюць настроям грамадства, ці не адпавядаюць, ці грамадства хоча некага іншага, это дэмакратыя, так это мусіць працаваць. Зрэшты, за гэта, здаецца, людзі, якія з гэтым не згодныя, наврасці глядзяць прынцыпова эфір Еўрарады. Але што мы маем? Мы маем сітуацыю, калі так, гэта машына зламаная, то бок магчымасці такой пацвярджаць няма. Як мы так што абмеркавалі нават у 2020 годзе, ужо як бы ёсць пытанне, наколькі гэта працавала. Мы таксама бачым, што некай магчымасць стварыць альтэрнатыўную сваю сістэму выбараў, каб праверыць, хто каму беларусам падабаецца. Гэта ўжо ёсць яскравы досвед, гэта выбары ў Коардынацыйную раду, дзе там паўдзельнічала там менш за 7 000 чалавек. З аднаго боку, так, гэта, канешне, дало некую падтрымку Коардынацыйнай радзе, это лепш, чым нічога. Але разам з тым ясна, што умоўна, калі там у 25 годзе правесці там некай перавыбары Ціханаўскай і 7 000 таксама чалавек скажа так ці не, то гэта, ну, параўнанні з 20 годам это нічога не будзе, умоўна, калі 7 000 чалавек скажа, што яны падтрымліваюць Ціханаўскую, ці кажа, што не падтрымліваюць, нішто з гэтага нам не дасць добрай інфармацыі. Таму, безумоўна, вельмі насамрэч было добра, як-то дзіўная навіна. Было б добра, калі б у Беларусі былі дэмакратычныя выбары, каб быў механізм, каб гэты механізм працаваў, і была магчымасць паглядзець, каго народ падтрымлівае. На вялікі жаль, у Беларусі гэтай магчымасці няма, і, мне здаецца, таму і існуе вось гэты тэрмін прэзідэнт-элект, што ў нас ёсць хоць нейкія вынікі хоць нейкіх выбараў 2020 года, які так, ну, прынамсі, на дадзены момант я не ведаю некай іншай працэдуры, якая б больш яскрава показала прэферэнцыю беларусаў, чым выбары 2020 года. Іншай працэдуры няма, і гэта дрэнна. Лепш бы яна была. Але пакуль іншай працэдуры няма, дастаецца пэўна арыентавацца на тыя вынікі і на тую фармальнасць, так, што хутчэй за ўсё прэзідэнт быў абраны і, адпаведна, не змог уступіць у паўнамоцтвы. Гэта не змагла. Таму так, усе на гэта абапіраюцца, і калі б, умоўна, была магчымасць ўжо тэхнічна распрацавана, окей, на выбарах якая распраўджана. Але калі б была магчымасць такой палітычнай актывізацыі беларусаў, калі б мільёны людзей так удзельнічалі ў палітычных працэсах і выказвалі сваё меркаванне, і каб беларускія палітыкі грунтавалі свае рашэнні, інфармацыю аб тым, хто з іх больш папулярны вось на такім палітычным удзеле беларусаў, гэта было б цудоўна, гэта тое, што, канешне, патрэбна. Але, на жаль, на сёння, паўтаруся, такой працэдуры проста я не маці, я пра яе не ведаю. Ну так, сапраўды, конечно, я чытаў там каментары кшталту такога, а вы вот у нас спыталі, ці вот мы лічым яе нацыянальнай лідаркай, ці лічым мы, што яна можа заставацца там пасля вашего 25-го года нацыянальнай лідаркай і гэтак далей. Ну і тут, конечно, можна адказаць, а якім чынам у вас спытацца. У вас, напрыклад, спыталіся, за кого вы прагаласуеце у Коардынацыйную раду, і что-то там не кінуліся з розных нагодаў людзі галасаваць, хтосьці з прычыны бяспекі, хтосьці адсутнасці цікавасці, хтосьці яшчэ чаго. Але вот, ну, как бы маем, шо маем, як кажуць. Але давай, можа быць, каб гэтую тэму закрыць, я разумею, не пра гэта ад пачатку планавалі гаварыць, але ўсё ж таки палітолог жывы, можна сказаць, класік тут у нас у эфіры, плюс сам прысутнічаў на канферэнцыі. Скажи мне ўсё ж таки, вот мы кажам, а вот Лукашенко аўтарытарны, пад сябе ўсё падмяў, сам що вырашае, сам прызначае, але калі пачытаць протакол, што мы маем? Тое ж самае, под 4 інстытута падпісалі паміж сабой пагадненне: Ціханаўская, офіс Ціханаўскай, АПК і Коордынацыйная рада, дзе вось першыя 3 гэта фактычна падпарадкаваныя Ціханаўскай структуры. І далей тое ж самае, каб прызначыць міністра умоўнага, павінна сказаць сваё слово Ціханаўская, каб было прынятае нейкае рашэнне, то кансенсуса мала, павінна падпісаць это Ціханаўская, і гэтак далей, і гэтак далей. І чым адрозненне? Ну, у сапраўды добрае пытанне, і вельмі добра, што беларусы звяртаюць увагу вось на такі момант там, хочется сказаць, падзел уладаў, але падзел уладаў тут будзе ў дадзеным выпадку некарэктны тэрмін, бо улады асабліва і няма, але паўдзел паўнамоцтва, дамоўленасці. Вельмі добра, што нас гісторыя навучыла звяртаць на такое увагу,
бо калі на эту увагу не звяртаць і лічыць, што ай, тыя фармальнасці ўсё дробяць, як-небудзь дамовімся, ну, мы бачым гісторыя да чаго такое даводзіць. Таму добра, што звяртаюць увагу, але калі ўжо увагу звяртаць, да, варта глядзець унутр, і што мы бачым? Ну, першае, вось сам да, то, што ты назваў там, дзе прадпісалі 4 структуры, 3 структуры ціханаўская, гэта пратакол іхнага ўзаемадзеяння, ён тычыцца менавіта ўзаемадзеяння тых структураў, якія яго падпісалі, то бок не таго, што вось гэтыя структуры кіруюць нейкім іншым, а то, як яны паміж сабой ўзаемадзейнічаюць. Я б сказаў, што, па-першае, вельмі добра, што такі дакумент з'явіўся, бо калі вось гэты палітычны працэс ідзе проста, як кажа Лукашенко, ад жизни, а не ад нейкіх дамоўленасцяў зафіксаваных катэгорый. Зараз гэтыя дамоўленасці ёсць. І гэтыя дамоўленасці паміж Святланай Ціханаўскай, офісам, аб'яднаным пераходным кабінетам і Коордынацыйнай радай, яны зафіксаваныя і яны падпісаныя ўсімі бакамі гэтых дамоўленасцяў праз некаторыя свае ўнутраныя дэмакратычныя працэдуры. Напрыклад, вось я ведаю, што Коордынацыйная рада ўвогуле іх там усе такія рашэнні выносяцца на агульнае абмеркаванне, галасаванне. Ну і фактычна, калі 4 структуры дамаўляюцца пра супрацу паміж сабой і правёўшы гэта праз унутраныя нейкія дэмакратычныя свае прынцыпы і падпісваюць пагадненне, як яны далей будуць працаваць, я б сказаў, цяжка уявіць нешта больш дэмакратычнае за то, як яны дамовіліся. Вось калі б нехта прыйшоў адзін, умоўна наведаю, Святлана Ціханаўская выдала б указ Святланы Ціханаўскай, як далей працуе АПК і яна з АПК. Гэта было б, можа, не так дэмакратычна. Тут акурат документ прайшоў усё ўнутранае абмеркаванне. Гэта добра, што такія рэчы з'яўляюцца. Заўжды можна запытаць, чаму не раней, але гэта пытанне рытарычнае. І таксама, што тычыцца вось прызначэння ў аб'яднаны пераходны кабінет, таксама мы пабачылі, што калі вось прадстаўлялі новых людзей на канферэнцыі, тады акурат былі агаворкі пра тое, што Святлана іх не прызначае, а толькі прапануе, а што далей, значыцца, іх мусіць зацвердзіць Коордынацыйная рада. Зноў-такі, ці з'яўляецца ідэальным, што органы, якія абралі менш за 7 000 чалавек, што ён зацвярджае членаў кабінета. Ці было б лепей, каб гэта быў орган абраны сотнямі тысяч людзей? Так, правда, безумоўна, але зноў-такі, як да, ты казаў, майма що майма, некага больш органа, які мае вось калектыўны, калегіяльны орган, які мае большую некую электаральную падтрымку. У Беларусі я не ведаю. Напрыклад, за там палату прадстаўнікоў нацыянальнага схода я не ўпэўнены, што за іх 7 000 чалавек прагаласавалі. Там у адрозненне ад выбараў КР у нас няма нейкіх такіх вынікаў дэмакратычных выбараў. І ў гэтым сэнсе зноў-такі, да, тут ёсць хоць некая сістэма супрацьваг. Зноў-такі, калі пачытаць вось гэты пратакол па ўзаемадзеянні, якія структуры дамовіліся, зноў ці з'яўляецца ён там нейкі там паўдзел паўнамоцтваў у ім ідэальным, я не ўпэўнены. Ці можна было б напісаць лепей? Пэўна, можна было б. Але таксама разумею, што, пэўна, гэта ёсць нейкі кампраміс паміж гэтымі структурамі, бо так, вынік унутранай дамоўленасці, некая яна была, неяк дамовіліся. І, пэўна, апошняе, што тычыцца вось там большай колькасці, так, гэты пратакол тычыцца іх толькі 4 структураў, і пра тое, як яны ўзаемадзейнічаюць з кімсьці іншым яшчэ не дамаўляліся. Але адрозненне ад гэтага, як я казаў, платформа 2025, вось яна акурат па сваёй сутнасці максімальна інклюзіўная і адкрытая для ўсіх. Як рэдактар я ведаю, што за цягам апошняга месяца веліся вялікія абмеркаванні, вялікія дыскусіі, спрэчкі, кампрамісы, якія таксама ўсім там было нелёгка палітыкам дасягаць. Але нейкія кампрамісы гэтыя дасягнутыя, і адпаведна і зараз у цяперашнім выглядзе вось да тых мэтаў задачаў, якія платформы зафіксаваныя, в прынцыпе, любая арганізацыя і ініцыятыва можа далучыцца і дзейнічаць разам. І ёй не мусіць сказаць, што яны будуць лішнія. Не, бо платформе прапісана, усімі узгоднена, што так, платформа адкрытая для далучэння. І в гэтым сэнсе я б сказаў, ці ось таксама, ці многа, ці мала 17 грамадскіх палітычных актораў, якія платформы падпісалі. Я могу сказаць толькі, што я не ведаю некага документа, некай платформы, некай вось рамкі на 25 год, у якім бы на сённяшні момант так удзельнічала болей беларускіх дэмакратычных сілаў. Вось каб недзе было не тое, што болей, я іншых ты асабліва не бачу, але каб увогуле нехта зараз сказаў, што так, вось такія нашы мэты, задачы на 25 год, мы па ім будзем працаваць. Іншых не існуе. І у дадзеным выпадку, так, мне здаецца, гэта
вельмі добра, што ўжо зараз, калі яшчэ 25 год не пачаўся, ужо у беларускіх дэмакратычных сілаў існуе вось такі кансэнсус і гатоўнасць разам працаваць. Так, давай больш вернемся плотна яшчэ раз да платформы, але перш пытанне. Вожык Патрыёт пытаецца: на канферэнцыі казалася, што платформа 2025 гэта рамка, у якой усе разумеюць агульныя каштоўнасці, мэты і падыходы. Але як у такой рамцы могуць адначасова існаваць Ягораў і Латушка? Добрае пытанне, як не могуць існаваць адначасова. І на яго вельмі кароткі адказ. Адначасова яны там і не існуюць, бо ад імя Координацыйнай рады у платформе 2025, па-першае, удзельнічае Координацыйная рада агулам, бо Координацыйная рада правяла па сваім унутраным рэгламенце працэдуру галасавання, дзе большасцю галасоў яны ўпаўнаважылі Анжэліку Мельнікаву падпісаць платформу 2025 ад імя Координацыйнай рады. І, па-другое, таксама асобна, як фракцыі Координацыйнай рады, як палітычныя акторы, удзельнічаюць 6 фракцый з 8, акрамя моладзевага наступа і акурат блока Прокоп'ева-Егорова, які зараз, здаецца, сабе называе блок Беларусы. Ось. Таму ў дадзеным выпадку так, Егораў не гатовы удзельнічаць у платформе 2025, хоць Андрэй прысутнічаў таксама на абмеркаваннях, была магчымасць роўна такая ж, як ва ўсіх, выказаць сваё меркаванне і прапанаваць неяк змяніць нейкі план. Вось, і адпаведна адзінае, што я магу сказаць, што, па-першае, разнастайнасць думак гэта класна. Вельмі сумна, калі ўсе думаюць аднолькава. Так не мусіць быць у палітыцы. І ў гэтым сэнсе адносна разнастайнасці мне вельмі падабаецца, што і на канферэнцыі была такая магчымасць, і што проста Андрэй Егораў такі існуе, што да, ёсць ліку у Координацыйнай радзе палітычная сіла, якая выказвае там іншае меркаванне, іншы падыход, што трэба іначай ўзаемадзейнічаць. Гэта класна, это плюралізм меркаванняў. Вось. Разам з тым, і таксама, вядома, там блок Прокоп'ева-Егорова не абавязаны быў ніяк, іх няма абавязка неяк там уносіць свае ідэі ў межах платформы 2025, але адзінае, што могу зазначыць, што так, у межах гэтай платформы нейкіх там альтэрнатыўных ідэяў падчас абмеркаванням я таксама іх не пачуў, каб нешта вось нейкі іншы падыход прапанавалі. Але падкрэслю зноў, добра, што іх іншы падыход ёсць, калі ён ёсць, і вядома, яны не абавязаны былі у межах платформы рабіць, і іхнае права, магчыма, не ведаю, можа яны будуць дзейнічаць самі па сабе з іншым падыходам, магчыма, створаць, не ведаю, некую іншую кааліцыю з нейкімі іншымі палітычнымі акторамі, але пакуль, прынамсі, я ні пра што з гэтага не ведаю. Ну, вот про тое, што існуе такі вось Егораў, вот ён сапраўды існуе. І заўтра вы гэта пабачыце, ён будзе ў нас у эфіры, і мы больш дакладна ў яго запытаемся і пра існаванне ў межах платформы ці па-за яе межамі, як яны гэта бачаць. Ну і шмат іншых пытанняў пазадаем пра, напрыклад, частковую прызнанне легітымнасці Лукашэнкі, вот, што как бы прапанаваў разгледзець такую верагоднасць Егораў. Давай вернемся. Мэты платформы ўсё ж таки, вот калі па пунктах пазнач. Так, дзякую, да, зараз вернемся. Адзінае, што пэўна папрасіў эфірны час на тое, што я на тое, што я людзям абяцаў, што я уласна распавяду, хто ёсць, бо зараз дзіўна мы сказалі, хто не ёсць падпісантамі платформы, але не пералічылі агульны склад. Я пэўна хацеў гэта зрабіць. Да, калі ласка. Так, пра што мы кажам? Вось гэтыя 17 палітычных і грамадскіх структураў, актораў, якія ёсць падпісантамі платформы на дадзены момант, гэта офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, Координацыйная рада, фракцыя каманды Латушкі і Руху за свабоду, фракцыя Еўрапейскі выбар, фракцыя Наша справа, фракцыя Воля, фракцыя Незалежныя беларусы, фракцыя Хопіць баяцца, арганізацыя Сумленныя людзі, Рух за свабоду, аб'яднаная грамадзянская партыя, Беларускі дом у Варшаве, фонд Байсол, фонд медыцынскай салідарнасці Беларусі, арганізацыя Ліхтар і Маладыя дэмакраты. І гэта тыя 17 арганізацый, якія ініцыятываў, якія пагадзіліся, што яны публічна ставяць подпісы пад платформай, бо таксама у нас яшчэ ёсць іншыя ўдзельнікі,
якія пагадзіліся, што не будуць удзельнічаць у дзейнасці, але яны за прычынаў бяспекі, за таго, што іх там прадстаўнікі ці лідары знаходзяцца ў Беларусі, што яны не могуць гэта рабіць публічна, але такія таксама ёсць, але адпаведна іх у агульнай колькасці я не падлічваю, імёны не называю, з прычынаў бяспекі не буду, бо на такое не ўпаўнаважаны. Але вось гэтыя 17 актораў гэта тое, што ёсць. І адпаведна, калі казаць вось, адказваючы на твоё пытанне пра мэты і задачы платформы, саме па-першае, я тут усіх накірую паглядзець вось на сайце, там дзе праграма канферэнцыі Новая Беларусь, там выкладзены поўны тэкст платформы, які можна пачытаць, дзе ўсё дакладна будзе, 100% поўная інфармацыя. Не ведаю, ці можам мы даць там пасля лінк у апісанні пад відэа, але калі можам, таксама можам даць, каб людзі бачылі. А зараз я, напэўна, так выкажу некае самае асноўнае, што ў платформе было запісана. Мэты платформы гэта дэлегітымацыя рэжыму Лукашэнкі і непрызнанне беларускай і міжнароднай супольнасцю вынікаў імітацыі выбараў, які рэжым хутчэй за ўсё будзе рабіць. У платформе, в прынцыпе, ясна з аргументамі пазначана, чаму ўжо зараз ясна, што гэта будзе толькі імітацыя выбараў і чаму іх нельга прызнаваць. Мэта платформы гэта адкрытасць Еўропы і ўсяго дэмакратычнага свету для беларусаў, каб дакладна не было жалезнай заслоны, каб была магчымасць атрымліваць болей візаў і ў лепшых умовах, каб таксама была магчымасць нармальна праходзіць праз вось гэтыя пасажырскія, падкрэслю, пасажырскія памежныя пераходы. Карацей, каб Беларусь не ізалявалася ад Еўропы, а наадварот у гэтую Еўропу шла. І таксама важная мэта платформы гэта аб'яднанне ўсіх тых, хто ў платформе удзельнічае для супольнай дзейнасці, а не змагання супраць адзін аднаго, бо мне здаецца, гэта тое, чаго беларусы бясконца стаміліся, калі беларускія дэмакратычныя сілы проста траціць нервы, час на тое, каб даказаць, хто з іх больш беларускі, больш дэмакратычны, хто лепшы, замест таго, каб рэшта сабрацца разам і пачаць нешта рабіць для беларусаў. Гэта вось акурат тое, што ў платформе і падпісанты абяцаюць рабіць. Задача нумар 1 у платформе гэта аб'яднаць усе намаганні па вызваленню палітвязняў і спыненню рэпрэсіяў у Беларусі. І падпісанты платформы абяцаюць для гэтага выкарыстоўваць усе неабходныя інструменты. Гэта і санкцыйны і дыпламатычны ціск на рэжым, і таксама праца па гуманітарным спісе, гуманітарныя перамовы. Бо падпісанты платформы згодныя, што усе гэтыя інструменты можна выкарыстоўваць, тут няма нейкіх горшых, лепшых, і што гэта так, гэта задача нумар 1, што над ёй так трэба працаваць. Безумоўна, вызваленне палітвязняў гэта такая вось задача. Гэтым усе ў платформе пагадзіліся. Таксама сярод задачаў платформы абарона і прасоўванне інтарэсаў беларусаў і беларусак, дзе б яны не знаходзіліся, унутры Беларусі, за межамі Беларусі, у адных краінах, у іншых краінах, у еўразвязе, па-за межамі еўразвяза. Усе беларусы і беларускія падпісанты платформы важныя, і падпісанты абяцаюць адвакатаваць пытанне выдачы візаў, в першую чаргу шэнгенскіх візаў, адкрыцця пасажырскіх пераходаў, каб яны былі адкрытыя, каб людзі маглі ездзіць, бо это вельмі важна, таму што я ведаю, як зараз існуе, калі так, тыя, хто заможныя, яны могуць там заплаціць у турыстычную агенцыю, атрымаць нейкую там шэнгенскую візу ў далёкай краіне развяза, паляцець куды хочуць у Еўропу, не гледзячы там на санкцыі супраць Белаві, просто паляцець праз Стамбул ці праз Дубай, ўсё даступна. А пасажырскія пераходы, яны акурат важныя для людзей, у якіх можа менш грошай, але нагадываю, усе беларусы беларускі аднолькава важныя падпісантам платформы. Таксама гэта доступ беларусаў да атрымання адукацыі, магчымасці стыпендыяльных праграмаў, вырашэння там пытанняў, бо ўсе мы ведаем тыя праблемы у беларускіх студэнтаў, якія спрабуюць зараз паступаць у Еўропу, праблемы з нейкімі даведкамі з Беларусі, з апастылямі, ўсё гэта марудна, таксама трэба вырашаць. Ну і ўвогуле таксама вырашэнне розных пытанняў легалізацыі, бо таксама мы ведаем, што асабліва пасля 22-го года, пасля пачатку ўжо паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны, сама змянілася стаўленне да беларусаў, складана легалізавацца. І сярод іншых задачаў платформы гэта
то што мне здаецца таксама вельмі важным, гэта напаўненне зместам еўрапейскай перспектывай для Беларусі, бо шмат пра гэтую еўрапейскую перспектыву кажуць, і на мінулай канферэнцыі Новая Беларусь і дэкларавалі, што будуць да еўрапейскай інтэграцыі імкнуцца. Мы бачылі беспрэцэдэнтнае падпісанне пагаднення паміж Ціханаўскай і Мацолай, пагадненне паміж Еўрапарламентам і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, беспрэцэдэнтнае таму, што не падпісвае Еўрапарламент такого кшталту рэчы з кімсьці акрамя дзяржаваў, у выпадку Беларусі падпісвае. Але вельмі важна вось гэтую еўрапейскую перспектыву зрабіць гэты еўрапейскі выбар адчувальным, а яго перавагі зразумелымі для ўсіх беларусаў і беларусак. Бо мы бачым там, што кажа прапаганда, што гэта ўся гэта Еўропа, ўсё адыход ад традыцыйных каштоўнасцяў, што мігранты бегаюць з нажамі. Так, вельмі важна чым беларусам яснай простай мовай патлумачыць, паказаць на канкрэтных прыкладах, так, што це значыць еўрапейская перспектыва. Што бывае, калі краіны далучаюцца да еўрапейскай сям'і, як это ўплывае на эканоміку, на сацыялку, як лепей працуе самыя розныя сектары. Гэта ўсё вельмі важна даносіць, вельмі важна тлумачыць, рабіць зразумелым, ясным. Добра, што беларускія палітыкі гатовыя гэтым займацца. І таксама адна яшчэ задача, пэўна, апошняя, якую назову, бо там у платформе іх болей, але апошняя, пэўна, якую назову зараз, гэта умацаванне сувязяў паміж беларусамі і беларускамі з рознымі поглядамі унутры краіны, за яе межамі. Умацаванне сувязяў праз сумесныя дзеянні, праз узмацненне патэнцыяла беларускіх арганізацый. Бо сувязі бываюць, калі людзі штосьці разам робяць, тады ёсць адчуванне, што яны акурат разам, а не паасобку раскіданыя і раздзеленыя. Бо гэта тое, што робіць зусім інамі рэжым, хоча раздзяляць, хоча, каб рваць сувязі паміж беларусамі, а вельмі важна, наадварот, гэтыя сувязі выбудоўваць, і удзельнікі платформы абяцаюць гэтым займацца. Так, ну і на завяршэнне просто такое невялічкае удакладненне, калі там, скажем, абараняць, прасоўваць інтарэсы, гэта зразумела, там іншае зразумела, але вот такія прыгожыя задачы, як напаўняць зместам еўрапейскую перспектыву ці узмацняць, умацоўваць сувязі паміж беларусамі у Беларусі і за межамі, таксама прыгожа гучыць. Але якім чынам? З дапамогай якіх інструментаў? Менавіта, вельмі добрае пытанне, бо абсалютна згодна, што любыя прыгожыя словы, які можна сказаць, я мог там напісаць бы прыгажэйшыя, але вельмі важна тое, што канкрэтна будзе для гэтага рабіцца. І, безумоўна, буду сказаць пра... Это акуратна здаецца тое, чаму это важна, пра тую ж еўрапейскую перспектыву. Бо так, ёсць дзеянні палітычныя, тое, што хадзенне з Еўрапарламентам, а ёсць вось канкрэтныя інфармацыйныя кампаніі, працы з беларусамі, як мы это будзем даносіць. Умоўна, не ведаю, мы зробім там серыю відэаролікаў, ці гэта будзе нейкія класныя блогі пра гэта, ці гэта будуць нейкія партызанскія улёткі, дзе будуць там параўноўвацца інфармацыя пра жыццё там Европе і Беларусі. Гэта будзе ў камунікацыі палітыкаў нейкай нашай. Гэта будзе праз там медыа, умоўна, там зробіць грамадскія палітычныя структуры, можа дамовіцца з Еўрарадою, зрабіць там серыю стрымаў з Лукашуком пра тое, чым адрозніваецца жыццё ў Еўропе ад жыцця ў Беларусі, да чаго мы хочам імкнуцца. Гэта могуць быць так вельмі розныя канкрэтныя дзеянні, і так тое, якія гэта будуць дзеянні, безумоўна, гэтую канкрэтыку, гэта тое, што будуць рабіць акторы, і тое вось акурат, што яны мусяць справаздачыцца, што глядзіце, мы паставілі задачу. Хочам зрабіць канкрэтней, ясней гэтую еўрапейскую перспектыву. Усім беларусам было ясна, пра якую ж Еўропу для Беларусі мы нарэшце кажам. І вось для гэтага мы зрабілі А, Б, С, тыя дзеянні, якое кожны з іх само па сабе, канкрэтны такі вось кірпічык, але гэтыя кірпічыкі кладуцца вось у такую задачу, гэтая задача вядзе нас у тым ліку да вось такой мэты. Вось так, я уяўляю, гэта мусіць працаваць. Безумоўна, можа быць выпадак, калі, не ведаю, усе падпісанты платформы скажуць, слухайце, мы вось за гэты, не ведаю, там 3 месяцы нічога для гэтай задачы не зрабілі, не змаглі. Ці магчыма такое? Так, магчыма. Але прынамсі будзе бачна, што гэта задача пастаўленая, па ёй няма справаздачы. Ці наадварот, будзе бачна, што задача пастаўленая, дэмакратычныя сілы на яе паглядзелі, сабраліся разам у межах платформы 2025, дамовіліся, што канкрэтна яны будуць рабіць, і гэтым заняліся. І тут, можа, такую, не ведаю, наколькі гэта там завеса тайны ці не,
але падкрывае яе менавіта таму усе гэтыя задачы яны пісаліся акурат самімі дэмакратычнымі сіламі, бо умоўна вось ведаю там мне там было прасцей нават самому сесці і напісаць, якія задачы трэба рабіць. Але гэта каштавала б блізка да нуля, бо гэта просто былі б мае думкі, што я лічу, хтосьці мусіць рабіць. Ну мала што я лічу. А зараз гэта тыя задачы, якія сфармуляваныя самімі дэмакратычнымі акторамі. Яны самі пасядзелі, падумалі і сказалі: о, вось для гэтых мэтаў мы вось такія задачы будзем рабіць. Вось у такіх задачах плануем дзейнічаць. І за ўсімі гэтымі задачамі стаяць канкрэтныя ідэі і планы дэмакратычных сілаў, якія так яны будуць рэалізоўваць, і каб ім было потым не сорамна публічна справаздачыцца. Менавіта таму, мне здаецца, вось гэтым магчымасць таго, што так это ўсё хутчэй будзе рэалізавана, чым не, менавіта таму, што гэта тое, што беларускія дэмакратычныя сілы самі сабе ў задачы паставілі, над чым яны гатовыя працаваць. А так тое, ну якія гэта будуць дзеянні, гэта шмат чым залежыць, па-першае, ад знешніх абставінаў, ад таго, што будзе адбывацца навокал, ад іх канкрэтных планаў, якія я таксама ведаю, якіх там дэмакратычных сілаў ёсць, але яны іх там у дэталях не лічаць мэтазгодна абвяшчаць на то загадзя, каб не паставілі ім перашкодаў. Але гэтыя задачы, так, яны акурат для того, каб напаўняць іх дзеяннем. Дякую. Ну, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, зраблю такі невялічкі анонс. Мы вырашылі, што праз месяц Вадим завітае ў студыю Еўрарады, і мы з ім яшчэ раз пройдземся па тым, вот якое далейшае напаўненне і рэалізацыю атрымала як і платформа, ну і яго ацэнкі ўвогуле перспектыўнасці ўсяго гэтага працэсу і дзеяння таксама, бо можа праз месяц ён расчаруецца і скажа: ах, що гэта, ці наадварот. Мне падабаецца твоя тэза, што мы дамовіліся з улікам таго, што са мной дамаўляўся. Давай паглядзім, ці там праз месяц, ці праз стадзён. Але так, але што я дакладна скажу, я дакладна не расчаруюся, таму што я і не зачароўваўся. Я падыходжу да ўсёй гэтай працы не з такім вось пылам, што не ведаю, я раптам з гарачым сэрцам нейкім адкулісьці паверыў у гэтых актораў, што вось менавіта зараз яны лепшыя ў свеце, зробяць усё на свеце, толькі яны толькі цяпер. І пасля гэтага так, калі людзі вось такім падыходзяць, яны, на жаль, так вельмі хутка выгараюць і пачынаецца расчараванне, якое мы шмат навокал бачым. Я паколькі не ачароўваўся, я мяркую, што гэта мусіць быць проста паслядоўная праца, трэба працаваць, сядаць разам, збіраць падпісантаў, планаваць дзеянні, толькі ў такім фармаце гэта і можа да чагосьці правесці. Ну і гэта тое, што так, таму я кажу, што залежыць ад волі актораў, тое, што яны будуць рабіць. Я і надалей тут як рэдактор, які можа дапамагчы, але дакладна, да, я не падпісант платформы, я ў межах платформы палітычных дзеянняў ад сабе рабіць дакладна не планую, але ўсё, што змагу, каб дапамагчы палітычным акторам, і потым, калі спатрэбіцца не толькі іх там публічнай справаздачы, але калі зміцер будзе запыт, каб я распавёў нешта па платформу, вядома, я даступны для эфіраў. Ну вось, безумоўна. Ну, а не здзіўляйся, а то здзіўляецца, вот, а мне не сказаў. Я, можа, пачытаў протакол, начытаўся і вырашыў быць у трендзе. Мы подумали, і я решил. Вот і ўсё. Вось на дэмакраты ад Дмітра Лукашука. Да, не, ад аб'яднаных дэмакратычных, это самае, да, ад дэмакратычных сілаў Беларусі. Да, все. Дякуй. Вадим Мажейка, Дмитрий Лукашук были з вами у эфиры. Слухайте, глядите, подписывайтесь, читайте белорусский штогодник и сочите за эфирами Еврорады. Живе Беларусь. Живе вечно.